Вітаю гаспадарства, рады вам паведаміць, што ў мяне другі дзень галаўнёвай вандроўкі. Учора дацёгаўся аж да цемначы, хацелася праверыць, наведаць тыя мясціны, дзе я калісьці даўно добра лавіў галаўнёў. А потым ужо хуценька ездзіў уздоўж рэчкі, шукаў такую прытульную ціхую мясціну і маляўнічую, каб паставіць намёт, палатку, і нават вогнішча сабе не злазіў, не раскладываў. Таму ужо учора нічога і не здымаў. Але планую гэта зрабіць сёння. Прынамсі зараз ад свайго вось лагера, ад гэтага прыгожага рачнога берага хачу схадзіць уніз па рэчцы. Здаецца, пару разоў я ўжо праходзіў па гэтым участку, але даўнавата, і таму будзе цікава паглядзець, што тут робіцца зараз. Вельмі добрая кропка, такой візуальна. О, і кінуў неблага. Зараз пад алешану тую сплаўлю крыху. Так, фрикцыён праверылі, чакаем дзяўбуна. Ай, раней трэба было круціць пачынаць, уже далёка заплыла туды. Што я раблю? Забыўся, што гэта мне не чабік, я яго прытапіў, халера. Ай. Заблытаўся гэтыя прынады часцяком мяняе, заблытаўся, на якую ловлю. Это ж трэба падымаць наверх. О, так во. О, якая выспа плыве, трэба хутка закід рабіць. В принципе, адзін і планаваў. Не, мабыць, все гэтыя прывабнасці не працуюць. Трэба проста ісці і лавіць, і кідаць там, дзе, здаецца, можна добра праводку зрабіць, да рыбу ўзяць. Все ж таки... О, ни хрена себе, или это щучка? Да блин, это щука, мабуть. Все-таки головач. А не головач, добрый головач. Блин, только выключил камеру, слухайте. Долго здымал, только выключил камеру. Ніяк не хоче на камеру. Ой, вот это место мне здавалось таким 100%. Я спочатку пройшоўся з паверхнаснікам, убачыў, што выйшла некая невялікая рыба, ну галавач там шоў следам, а потым усё ж таки вырашыў змяніць воблер і нават расфарбоўку, ой, хвалююся расфарбоўку, і нават расфарбоўку памяняў, во, на такі во, ой, а колькі ў яго пявак у роце, трэба будзе падаставаць, рацей змяніў на чабіка вось у такой расфарбоўцы і адразу ж на першым закідзе пачатку праводкі дзяўбун. Так, п'явак дастаў, робіцца, ну ідзі вон туды, ці пастою ў зацішку ў гэтым. Ну, дарэчы, можаш і пастаяць пакуль. Отпочнуть и плести у себе. Не спешайся. Все добро. О, повалюхав. По крысе повалюхав. Так цікаво. Ай, прихожусь. Все.
Здрасте. Как рыба? Что-нибудь? Клюё? Клевала? Пока мы не появились. А вас много? Сзади еще много будет. Як ты клюет тут что-нибудь? Конечно. Я сколько плавал, ни одной рыбины не видел, блядь. Ну, прикрывайся. З'їхав я, сябры, з той поляни, де ночував. Вельми там уже стало людно, шумно. Добре у мене намет такий автоматичний. Хутенько його зложив, у машину закинув разом з матрасом самонадувним. Кратей сховався у лісі, від людей сховався у лісі. Ось у таким притульним закутку і вирішив пополуднувати. От зараз підсілкуюся і буде бачно, що далі робити. До речі, зараз подумалося, що, здається, я ще ніколи не здимав, як я полудную ці вуголі сілкуюся. Гэта быў у мяне некалі свой аператор Ігор Шкель. Здымалі мы разам перадачу «Практыка лоўлі», ну і іншыя некія ролики. Дык вось ён любіў здымаць, як і гатуе, як і ўжываем ежу. Ігор, дарэчы, прывітанне. Ведаю, што ты глядзіш вандроўшчыка. Ну, а я вось зараз вырашыў уключыць камеру, бо неяк добра сяжу і спяшацца няма куды. Хай рэчка адпачывае ад турыстаў нейкі час, а галаўні супакойваюцца. Вось такі у мяне столик походны, зручны, падарунак ад падпісчыка. Хлеб не парэзаў, а наламаў, як бабуля вучыла. У мяне бабуля на вёсцы хлеб не рэзала, а казала, што яго трэба ламаць. Не тое, чтоб у мяне такая звычка засталася, але нешта вот зараз вспомнілася так во па-вясковаму, па-лясному, па-вясковаму. Крыху падсілкуюся. Ой, блин. Сябры, гэта быў ялец. Не ведаю, паспелі вы заўважыць ці не. Толькі хацеў сказаць, што о, нечаканая такая неспадзяванка, як той ялец уцёк. А вось яшчэ одна неспадзяванка. Пачынаецца дождь. Ой, слухайце, пакуль я тут чакаў,
що тішиться речка, супокоїться. Ось я тут то і сьо я поробив, поздимав, підсілкувався. Тільки вийшов на речку, ще тут навіть камеру не уладкував, як почався дощ. Ось так буває. Я ще від машини зовсім недалеко дійшов. Пойду, мабуть, ховатися і глядіти прогноз надвор'я. Эй, блин. Ай. Что-то я не так зробив, блин. Где он же уже схопил? Ну, может, я подсекал. Ай. С этими нечаканными дзюбунами, блин. Хвалюешься. Ну да, сапраўды, такі нечаканы дзюбун. Ну, в принципе, рыба уже сама схопила. А я яшчэ взял и додатково яе подсек. И вырвал гаплик, мама, из роту. О, есть! О, хорошая! Хорошая рыбина. Фу. И так без усплеска. Все хотел я вам показать дзюбун с усплеском. И не отрымалась. Так, вот траву завела. Ну, трава это ерунда, зараз выйдет. Хотел вам показать... выйдет, бачите? А не, вышел. Хотел показать с усплеском мою, но взял без усплеска. Ну ничего, головное взял. О, из травы вышел, молодец. Добрая рыбинка. О, не дарма я сюда вернулся все ж таки. Переждал дождь, подсилковался. О, ну, невеличкий, але добре. О, бачите, в траву заводил. Хотел утечь в траву, але не трималась. Рыбины относно невеликие, але вот эти дзюбуни с поверхни, для их я и наведываю вот такое плитководье. Ці перекати, ці прогончики не глибокі, бо отрымливается. Буває вельми ефектно дзюбуни отримати. Ну вот, ви бачите, він як-то без сплеска просто раз з поверхні зняв. Раптом був і хутко зник воблер. Ой, туди далі, до речі, кинув. Ну буде ще операт проїстись криху. Ну добре. Ось так потім спінінги ламаються. Вильотає принада. З води б'ється у бланк. Потім там тріщини з'являються. І на закиді спінінг може потім зламатися. Мені таке бувало. Всяляке бувало.
Виїхав я з 2 ночовками. І ось другую ночь вирішив провести каля гэтага былога пераката, былога, тому што по малой вадзе ён сапраўды як перакат, а зараз нічога не бачна. Была у меня такая змарагдая кроза, хмара такая, переночевать побач з галаўнямі. Менавіта вось сюды я і трапіў. Конечно, варианты были, але так атрымалася, что приехал я у выходный день, и таких, як я, оказалось шмат. Причем нават значно больше, чем я мог уявить, что может быть столько людей на речке. Тому забрался далей от неких популярных полян. Раве глушитель у меня теперь. Крыху сорвал бампер, але поставил на место. И все ж таки опынулся там, где хотел. Вот зараз стою тут, отрымливаю задовольнение. Бо ед ветра тут местина такая схованная. И солнца пекучего, спекотного уже нема. Птушки цвіркочуть, карацей добра. А вот такая з раніцы пахмурная пахмурность. Ночью навальница бушевала, залево лупцевала. А вот мой летний наметик промок. Себе показывать не буду, бо так само пахмурный. Зараз пойду пить горбатку, мо повеселею. Поглядим, что будет далей. Ну вось, можно сказать, здзейснілася моя мара. Пераночыў на березе каля галаўнёў. А зараз пойду наведаю спачатку тых, якія мне з вечара передавалі прывітання сваіх суседзяў. Ну, а потым буду рухацца далей. Вандроўка працягваецца. Змянілася надвор'е, ідзе пахаладанне. Ну, ось сёння ўжо больш ветрана, стала пахмурна і, магчыма, сышоў галавень з такіх плыткіх месцаў. Ёсць варыянт яго пашукаць паглыбіней. Ёсць у меня на прыкмеце такі участак, больш глыбокі, з рачнымі лукавінамі, заваламі, бухтачкамі. Думаў, дарэчы, учора там палавіць, але дождж не даў гэтага зрабіць. Так падумаў, пакуль дождж, паеду я у тое месца, дзе запланаваў ночыць. Ну что я хотел? Ловить головачов на одной кропце. Не, так не бывает с гэтай рыбой. Треба тупать. Треба ходить по речке. Все, пошел. Сейчас сказал, что треба идти по речке. Але сябры ж адразу я не пайшоў. Дакладней,
я пайшоў, але уверх по рэчцы вырашыў. Так, где он там у меня? Захраз. Головач, выходи. Ой, які бойки, невеликие бойки. Опа. О! А вырашыў же я пайсці уверх по рэчцы. Я думаю, якраз буду рухаться у бок намета машины и перед собой кидать. Его зловил. Ну вось, можно сказать, это плённо пераночыў. Из вечера зловил головача, из раницы зловил. Все, он уже просит, отпусти. Ой, ну конечно отпускаю, а як же иначе? Иначе нельзя. По-ранейшаму гэты бэзавенькі. Ну ставіў я, дарэчы, і іншыя. Я ўвогуле думаю, што справа не ў колеры. Просто гэты, канкрэтна гэты воблер вельмі добра працуе. Ігра ў яго не збіваецца, куды яго не кідай. Супраць плыні, па плыні, поперак плыні. Вельмі добра атрымліваецца кіраваць ім. Мабуть, не зовсім маленькая рыба. Хотя место цікавое. Кто у нас там? О, ялец! Слухайте, во яльцы даюсь. Вот такая его мясціна. Ну, вядома, що летай! Разлічваў на головача. О, а зловіў ще одного яльца. Ой, бляха, не утаймаваць этих яльцов. У руце выскокваюць. Так, не фотографовать ничего не буду. Делец хутчэй. Некі ты еще больше такі жвавы, чым головачы. Что тут нельзя скаржиться мне. То все я зловил. Мне ж хочется некую кропку поставить, такую толстую. Наприкінці своєї вандровки. О, почуванці равусь. А потім глядеть, досмакувати, як усе було разом з вами. Мне больше, як это шансує. Я самый перший гляжу. О, Ерчик! Ерчик, здорово! Топтушка такая. Чекан по-русски. Каляречек утрясти живе. Завсёды приємно їх сустракать. Такі сподорожники будара головнятника. А ще цікаво, що нема щупаков, ні окуньов. Чим это зв'язано еще с тем, что не было поводки, щупак навпрост не поднялся. Угрюний приток Ньомана. Це не так. Це може так, як на моїй річці. Він спочатку був, от не рестовал, а потім скатився. Ну, отрымливается, ловим головня. Ніхто нам не буде замінати гэта робити.
От так і подумав, що тут може хтось і схопити. Так, добре, що він іде в супротплині. Глядите, глядите, в супротплині іде. А так би я не змог достати. Фу, вон куди пішов. Ну і добре. Отут я тебе достану. Слухайте, такого діла ще не було. Глядите, як іде. Супротплині іде. Нічого собі. Фу. Ну і добре, все. Отут уже будемо змагатися. Просто глядите, там кинув під дерево і подумав, що там рослинність, як я буду його брати. О! Слухайте, что это? Слухайте, это не головач. Это не головач. Я думаю, некие поводины дивные. А это стронга велизная. Это велизная стронга. Ничего себе. О! Ось это диво. Так, снимаю боты. Где-то готовлюсь я ее брать. На той стронгу. Фух. А я думаю, что некие дивные поводины. Что пошла не туди, куди треба. А это, оказывается, не головач. Ой, холерка. Так. Я готов, що ще стронгу треба ж ніяк акуратно, бо наша червоній книзі. Подхватники її треба брати, як? Не ведаю. Подхватника на мой и не улезе. Ой, прихожу ніяка. А мой улезе, холера. Так, ты у подхватник мой улезешь? Улезла. Нічого собі. Ось гэта сюрприз. Так, смочить мне треба руки спочатку. Бо у меня ж нічого такого нема. Адмислового. Зваживать не буду. А во померяю. Сколько она? О, 59 сантиметров. Так, все, хуткое селфи и отпускать. Все, по минимуму операции, сябры. Во, покажу. Вот, тримаю я за хвост по лососевому. Нічого. О, добре, я думаю, все це і буде. Пробач, стронга. Пробачте ти, хто шкодую. От таку пригожу і моцну рибину. Але ж ну треба. Вже здимки не робив, а треба було хоч відео селфі зробити. Ось першиню я таку рибину зловив, звісно. Ось это да. О, все. Рухается. Давай. Рухается. Стронга наша. Все. О. Все. Пошла, прихожу. Добре, ось після цієї надто хвилюючої події вирішив я з вами розвітатися. Розвітався зі стронгою. Розвітаюся і з вами. Бо вже треба їсти якийсь крильочок сала, з'їсти, гарбатки попити, бо на Перезі довга дорога додому, амаль 200 кілометрів. Тому, як завжди, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було приємно повандрувати зі мною по Червінській мальовничій річці, половити головнів, єльців і навіть стронгу. До побачення, сябри.